прэферэнцыі бізнесу ў сельскай мясцовасці дэпутаты Віцебскага аблсавета на пазачарговай сесіі зацвердзілі пералік населеных пунктаў вобласці, на які будзе распаўсюджвацца указ аб развіцці гандлю, грамадскага харчавання і бытавога абслугоўвання. Аграрыі Віцебскай вобласці працягваюць восеньскае ворыва насуперак усім капрызам надвор'я. 3 рэгіёнаў вобласці выканалі план па ўздыме зябліва. Незвычайны арт-аб'ект упрыгожыў вуліцы Праўды ў Віцебску. Лаўкай стала будаўнічая кельма. У эфіры навіны Віцебскай вобласці ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Дэпутаты Віцебскага аблсавета на пазачарговай сесіі зацвердзілі пералік населеных пунктаў вобласці, на якія будзе распаўсюджвацца указ прэзідэнта Беларусі аб развіцці гандлю, грамадскага харчавання і бытавога абслугоўвання. Дакумент накіраваны на спрашчэнне падаткаабкладання і іншыя прэферэнцыі бізнесу ў сельскай мясцовасці. Ён быў падпісаны 22 верасня і уступіць у сілу з 1 студзеня наступнага года. На якія тэрыторыі вобласці распаўсюджваецца указ і на што ён накіраваны, пацікавілася наш карэспандэнт Вольга Шмаргун. Перш чым зацвердзіць пералік населеных пунктаў, якія трапяць пад указ прэзідэнта аб развіцці гандлю, грамадскага харчавання і бытавога абслугоўвання, дэпутаты дасканала вывучылі дакумент і ўпэўніліся, для бізнесу ў сельскай мясцовасці указ гэты лёсавызначальны. Ён дасць новы імпульс прадпрымальніцтву ў вёсцы, бо весці справы цяпер будзе значна прасцей. 1 января 2018 года определены налоговые льготы и иные преференции для индивидуальных предпринимателей и отдельных категорий юридических лиц Республики Беларусь, осуществляющих розничную торговлю, общественное питание и бытовое обслуживание населения. У Віцебскай вобласці свая спецыфіка. На тэрыторыі 5000 сельскіх населеных пунктаў, у якіх жыве да сотні чалавек. Амаль палова з гэтых вёсак не налічваюць і дзесятка месцічаў. Работа аб'ектаў гандлю і бытавога абслугоўвання тут абсалютна нерэнтабельна. Магазіны і комплексныя прыёмныя пункты закрываюцца адзін за адным. Гэта тэндэнцыя апошніх 5 гадоў. Только за последние 3 года, с 2013 по 2016, количество торговых объектов и, соответственно, торговых площадей снизилось на 15%. Закрылось 67 объектов общественного питания. Прекратил функционирование 81 комплексный приемный пункт. Указ прэзідэнта якраз можа выратаваць сітуацыю. Ён дасць прадпрымальнікам, якія займаюцца бізнесам у сельскай мясцовасці, беспрэцэдэнтныя прэферэнцыі і асаблівую мадэль падаткаабкладання. У пералік населеных пунктаў, зацверджаных сёння дэпутатамі, увайшлі ўсе 5000 вёсак і аграгарадкоў Віцебскай вобласці. Асобным спісам малыя гарадскія пасяленні з насельніцтвам ад 2 да 10 тысяч чалавек. А яшчэ тэрыторыі па-за населенымі пунктамі. Гэта аб'екты прыдарожнага сервісу. Спіс заняў больш за 150 сторонак. Ад новых умоў для бізнесу ў сельскай мясцовасці чакаюць вялікай аддачы, росту прадпрымальніцкай ініцыятывы, стварэння новых рабочых месцаў. І самае галоўнае – павышэнне якасці гандлёвага і бытавога абслугоўвання жыхароў малых населеных пунктаў. Вольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск. Аграрыі Віцебскай вобласці працягваюць восеньскае ворыва насуперак усім капрызам надвор'я. Для гэтага задзейнічаюць усе рэсурсы і вопытныя кадры, магутную энерганасычаную тэхніку, назапашана паліва. Застаецца толькі належным чынам пашчараваць на палетках, каб закласці добры падмурак пад ураджай будучага года. Ужо 3 рэгіёнаў вобласці выканалі мінімальны план па ўздыме зябліва. Складаней прыходзіцца заходнім раёнам, дзе ў зарана 2/3 плошчу. Цяжкасці з правядзеннем восеньскіх работ адчуваюць нават самыя моцныя гаспадаркі. Наш карэспандэнт Інна Кірыенкава пабывала на палях адкрытага акцыянернага таварыства «Рудакова». Лістапад ужо адлічвае сваю 3-ю дэкаду, а работы на палетках яшчэ ідуць поўным ходам. Тэхніка працуе з ранку да позняга вечара. За штурвалам энерганасычанага трактара вопытны механізатар Андрэй Крупенченка. Толькі заступіў на змену і адразу пайшоў адлік квадратных метраў у зараных плошчаў. Двигатель тут все о тракторе, гектары, количество спаханной площади. Уздым зябліва, як і самую сучасную тэхніку, у гаспадарцы давяраюць самым адказным і надзейным спецыялістам. Палеткі няроўныя, глеба на асобных участках значна пераўвільготнена. Прыходзіцца пастаянна манеўрировать, таму асабліва не паспяшаеш. Очень трудно. Периодически, находим площади, где можно влезть, оставляем отдельные площади. Там, где очень влажно, где очень сыро, переходим на более легкие почвы. Приходится маневрировать. Ну и объемы, конечно. Объемы, вы понимаете, от границы Бешенковичского района до границы Лёжнинского района одни переезды занимают иногда по полдня.
Вот. Но вместе с тем я трагедии никакой не вижу. Пахота будет в этом году то же самое, как и в обычные годы. Вовремя запашем, вовремя подготовим почву к весенней посевной. Сёлета ворыва ускладняецца яшчэ і тым, што ў гаспадарцы больш чым на 1000 гектараў павялічыліся пасяўныя плошчы. Дадаліся палеткі эксперыментальнай базы Тулава. Землі не самыя лепшыя. На ўздыме зябліва задзейнічаюць самую надзейную тэхніку – 9 адзінак сучасных трактароў. Працуюць у 2 змены. З адведзеных пад сяўбу амаль 2800 гектараў некранутай застаецца яшчэ трэць плошчаў. Пры спрыяльных умовах надвор'я мяркуюць завяршыць уздым зябліва до конца месяца и тем самым закласти добрый подмурок под будучий ураджай. Таким образом мы способны за 10-12 дней отсеяться. А если будем пахать еще весной, у нас просто не вложимся в агротехнические сроки посева. Это первое, что. А второе, что очень важно, весновспашка уже плохо тем, что отрезаем влагу, урожая такого не получишь. Таму зараз аграрыі стараюцца выкарыстаць кожную пагодлівую гадзіну, каб падняць як мага больш зябліва. Тады і вясной удасца зменшыць напружанасць палявых работ і правесці сяўбу ў лепшыя агратэхнічныя тэрміны. Інна Кірыенкова, Станіслаў Дудзін, навіны, Віцебскі раён. У Віцебску знагародзілі школьнікаў, якія дапамаглі прадухіліць крадзеж. Падзеі адбыліся ў Віцебску па вуліцы Смаленскай. Навучэнцы гарадскіх школ нумар 28 і 44 заўважылі незнаёмага мужчыну ля суседскага веласіпеда, які быў прышпілены тросам да крату ў пад'ездзе. Яны пачалі падазраваць, што мужчына збіраецца здзейсніць злачынства і падзяліліся думкамі з праваахоўнікамі, машыну якіх убачылі ў суседнім двары. Міліцыянеры затрымалі незнаёмца, які адразу прызнаўся ў тым, што збіраўся скрасці веласіпед. Ім аказаўся раней судзімы грамадзянін 1973 года нараджэння. Зараз яго правяраюць на дачыненне да іншых крадзяжоў. Восхищен тем, что дети, они вообще сделали, еще раз повторюсь, все очень и очень правильно. Даже со стороны тактики действий, наверное, сотрудников милиции было сделано все. То есть они отследили, они вовремя сообщили. И сделали это так, я вот приводил пример, что многие взрослые, когда видят, когда совершается какое-то правонарушение, сразу начинают громко кричать, звать на помощь и так далее. Дети сделали совершенно все по-другому. Сообщили тем компетентным людям, а именно сотрудникам милиции, которые уже потом впоследствии сделали свое дело. То есть проблем каких-то по доказыванию вины данного правонарушителя практически не было. Ему уже нечего было сказать, как признаться в содеянном. За праяўленую мужнасць і грамадзянскую адказнасць шасцікласніца Дзіяна Маршенка і трэцякласнік Мікіта Юрман атрымалі ад міліцыянераў памятныя падарункі і прызналіся, што ў будучым мараць звязаць свой лёс са службай у праваахоўных органах. І, магчыма, хто-небудзь з іх стане лепшым участковым інспектарам міліцыі, як Вадзім Марковіч з Новаполацка, які перамог у асабістых прафесійных спаборніцтвах. Прадстаўнікі Віцебскай вобласці таксама сталі першымі ў камандным заліку. 13-й рэспубліканскі агляд-конкурс прафесійнага майстэрства завяршыўся ў Гродні. Больш за 40 удзельнікаў з усіх рэгіёнаў краіны на працягу 2 дзён спаборнічалі ў страявой, агнявой, медыцынскай, спецыяльнай падрыхтоўцы, крыміналістыцы і валоданні баявымі прыёмамі. Па традыцыі пераможцам вручылі ключы ад новых службовых аўтамабіляў. Участковым інспектарам Віцебскай вобласці каторы год няма роўных на рэспубліканскім конкурсе. Да гэтага Сяргей Ціханаў з Віцебскага РАУС 2 гады запар станавіўся лепшым участковым Беларусі. Некалькі тыдняў таму нашы навіны расказалі пра баброў, якія турбавалі жыхароў на ўскрайку Віцебска. І вось працяг гісторыі. Жывёл пачалі адлоўліваць, пакуль у клетку работнікаў інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя трапіў толькі адзін з 8 дзікіх звяроў. Такі спосаб пазбаўлення ад баброў самы аптымальны, нягледзячы на тое, што зараз на іх адкрыты сезон палявання. У межах горада пускаць у ход стрэльбу забаронена. За незвычайнай аперацыяй назіраў Віктар Праліч. Пра гэту гісторыю мы расказвалі каля месяца таму. Сядзібу Валянціны Мядзведскай на працягу 2 год атакавалі бабры. Па зубах грызунам і яблані, і грушы, і бярозы. Плод такога суседства заўважны і зараз няўзброеным вокам. Але, здаецца, у аповедзе з няпрошанымі гасцямі наступае развязка. Я проснулась от лая собак. Вышла на балкон,
Постояла, слух собаки, а мой реется, через щетку перепрыгнув і теж сюди. Ну я ж не пішла, я думала, може і правда, що вони... А тоді утром прийшла сюди, поглядела, що там пялёшится. Памеры бабра сведчаць пра даволі унушальны ўзрост, а раны на хвасце яшчэ і пра тое, што звер мае вопыт баявых дзеянняў, магчыма, неаднаразова канфліктаваў ці то з суродзічамі, ці то з сабакамі. Сейчас мы бобра отвезем в горветстанцию, где он будет находиться 10 дней в карантине с целью выявления, имеется ли наличие бешенства у него. Вот, потому что все-таки это достаточно опасное заболевание. Ну, посмотрим. Потом его заберем в зоопарк. У нас уже там есть бобер. Будем работу продолжать до тех пор, покуда мы часть в зоопарка, согласно комиссии, а часть будем получать опять разрешение дополнительно и, значит, переселять их в определенные места. Спецыялісты не выключаюць, што гэту сажалку ля сядзібы атакавалі некалькі бабровых сямей, а гэта як мінімум 6-8 прадстаўнікоў атрада грызуноў, а значыць расслабляцца сабаку-дружку пакуль рана. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны Віцебск. Незвычайны элемент гарадскога ландшафту – будаўнічая кельма, упрыгожа ў вуліцы Праўды ў Віцебску. Новы арт-аб'ект выкананы ў выглядзе лаўкі. Як даведаліся нашы корэспандэнты, гэта далёка не адзіны будаўнічы інструмент, які ў хуткім часе дапоўніць пачатую кампазіцыю. Тэму працягне Сяргей Місурагін. Амаль 4 десяткі гадоў дырэктара Віцебск-Гандальбуда Мікалай Акуловіч крочыць на работу па вуліцы Праўды. Хтосьці назаве яе прахадной ці скразным праездам, але толькі не герой нашага сюжэта. Ён улюбёны ў гэты куток Віцебскай і марыць надаць вуліцы арыгінальнае і непаўторнае аблічча. Лічыць, што для гэтага ёсць усё неабходнае. Нестандартныя ідэі і, галоўнае, людзі, якія могуць увасобіць іх у жыццё. Першым крокам на гэтым шляху сталі фрэскі на фасадзе будынка. Сумныя простыя квадраты на гаражах упрыгожылі выявы знакавых аб'ектаў абласнога цэнтра, якія рэстаўрыравалі работнікі прадпрыемства. За 63 года фирмы фактически построено почти 700 объектов. Вот. И лучшие объекты, вот они отображены именно на стене. Это памятники архитектуры. Нами, Витебторстроем, реставрировано фактически 14 зданий по городу Витебск. Я думаю, больше нас этого никто не сделал. Далей больш, атрымаўшы дабро ад гарадскога кіраўніцтва ўразіць віцеблян яшчэ чымсьці арыгінальным, на прадпрыемстве вырашылі увекавечыць будаўнічыя інструменты. Архітэктар-дызайнер Михаил Бышкоўскі зрабіў эскіз, і справа закіпела. Камень, дрэва і метал цудоўным чынам пераўтварыліся ў незвычайны элемент гарадскога ландшафту. Камни в Витебской области еще не перевелись, поэтому мы знаем, где они сложены аккуратненько и ждут своего часа. Вот послали 2 машины, привезли сюда, распилили, подготовили. Механический цех сделал в натуре только увеличенный в разы, в сотни разов мастерок. Цех, столярный цех сделал ручку фактически, подобрали камни, разложили. Пакуль кампазіцыя, якая ўпрыгожыла абласны цэнтр, яшчэ далёкая да завяршэння. Будаўнічая кельма стала першым дызайнерскім выклікам у чарзе шматлікіх інструментаў, якія плануюць устанавіць на вуліцы Праўды. Таких мастерков фактически точно такой будет еще один ближе к жилому массиву. И фактически на входе будет огромный молоток и еще один тоже кельма наша строительная. И еще ряд инструментов будет выходить как бы с капители. Варианты все проработали, дорабатываются. Добра, калі ва ўмелых руках справа ладзіцца і старажытны Віцебск становіцца яшчэ больш прыгожым. Нядаўна былі падведзены вынікі гарадскога конкурсу па добраўпарадкаванні, там, дзе мы жывем, у якім не толькі арганізацыі, а і простыя віцебляне паказалі, на што вартыя, каб расквіцяць Віцебск новымі фарбамі. Сяргей Місурагін, Станіслав Дудзін, навіны Віцебск. 26 снежня лядовы палац шоу брэменскія музыкі, навагодняе свята для ўсёй сям'і з героямі любімай казкі. Інфалінія 8 029 712 11 11. На гэтым наш выпуск завершаны. Партнёр прогнозу надвор'я газета «Видбичи». Я люблю свою работу, своих друзей, свою семью, и мне нравится, что любимая газета «Видбичи» всегда пишет о самом главном. «Видбичи» для меня и для тебя. Подпишись сегодня. У бліжэйшыя суткі па вобласці будзе воблачна з праясненнямі, у асобных раёнах невялікія ападкі, у асноўным мокры снег і дождж, слабы туман і галалёд, на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер заходні з пераходам на паўночна-заходні 4-9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -4 + 1, днём -1 + 4.
У Віцебску будзе воблачна з праясненнямі, магчымы мокры снег і дождж, слабы туман і галалёд, на асобных участках дарог галалёдзіца. Вецер заходні з пераходам на паўночна-заходні 4,9 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу 1,3 марозу, днём 0+2.